У Беларусі з 1 лютага вырасце памер дапамогі па доглядзе дзіцяці да 3 гадоў. Гэта звязана з ростам сярэднямесячнай зарплаты. Па дадзеных статыстыкі, ў 4 квартале яна перавысіла 1000 рублёў. Такім чынам, памер дапамогі на першае дзіця складзе 362 рублі 46 капеек, на другое і наступных 414 рублёў 24 капейкі, на дзіця інваліда 466 рублёў 2 капейкі.